Хлеб – галоўнае багацце нашай радзімы. І пышны каравай, і бохан духмянага жытняга хлеба, і здобная булачка – вынік працы сотняў тысяч людзей. У лустачкі хлеба нялёгкая праца тых, хто вырошчвае хлеб. Наш раён багаты на працавітых людзей, тых, хто ад відна да відна, не шкадуючы сваіх сіл, працуе на хлебнай ніве, якія ўвайшлі ў лік лідараў не толькі раёна, але і вобласці. Першы камбайнер-тысячнік сёлетняга жніва на Шклоўшчыне Віктор Мільто. Уборачная 2017 у Віктора Пятровіча 43-я па ліку. Менавіта столькі гадоў камбайнер удзельнічае ва ўборачнай кампаніі і заўсёды знаходзіцца ў лідарах. А ўсё дзякуючы бацьку і брату, па прыкладзе якіх ён звязаў сваё жыццё з сельскай гаспадаркай. І ніколькі пра гэта не шкадуе і працягвае працаваць на карысць роднай гаспадаркі. Віктор Пятровіч пастаянна заняты на розных відах сельскагаспадарчых работ. Ведае толк не толькі ва ўборцы збожжавых культур, але і ў культывацыі зямлі і корманарыхтоўцы. Лексіён 580 пад кіраўніцтвам Віктора Мільто сабраў з палёў адкрытага акцыянернага таварыства «Александрыйскае» кожнае зярнятка і намалаціў больш за 5,5 тысяч тонн збожжа. Технику подготовили, урожайность пока хорошая, но погода немного мешает работать полную силу. Дожди и позднее поспело зерно, тоже от погоды зависело. Но зерно нормальное. У лідарах па намалоту збожжа ў раёне і малады старшы камбайнер адкрытага акцыянернага таварыства «Гавяды-Агра» Дмітрый Жукаў. Зараз пасля ўборкі збожжавых хлопец заняты на ўзворванні зямлі, пасля якой тут засеюць азімы сельскагаспадарчыя культуры. А выбраў сваю прафесію наш суразмоўца дзякуючы бацьку. Помогал отцу, 2 года работал помощником на комбайне, потом пошел в армию. После армии пришел, получил права тракториста и остался работать в хозяйстве «Гавяды-Агра». Вось ужо 7 гадоў хлопец працуе ў гаспадарцы і за гэты час зарэкамендаваў сябе старанным і працавітым работнікам. Нягледзячы на ўсе складанасці прафесіі, сваю працу Дмітрый Жукаў вельмі любіць і не ўяўляе сябе на іншым месцы. Вырос в деревне, привык работать, и остался и работаю. Дарэчы, Дмітрый быў узнагароджаны ганаровай граматай Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання Рэспублікі Беларусь. А ў мінулым годзе ў Мсціславе на абласным этапе фестываля ярмаркі дажынкі 2016 быў узнагароджаны ганаровым дыпломам аблвыканкама 3-й ступені. Адным з лепшых вадзіцеляў не толькі ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Александрыйскае», але і ў раёне з'яўляецца Ігор Ярашоў. Для маладога 29-гадовага вадзіцеля гэта была 5-я па ліку уборачная кампанія і такая ж паспяховая, як і папярэдняя. Тройчы Ігор станавіўся прызёрам раённых дажынак і 1 раз абласных. І вядома ж, на дасягнутым ён спыняцца не збіраецца. Пока что это для меня рекорд. Таких цифр еще не было. Было 3600 в прошлом году, в этом году уже 4. Больше пока что нет. Працуючы з раніцы да позняга вечара на сваёй машыне МАЗ-642, Ігор Ярашоў перавёз 5416 тонн збожжа. Старанна працавалі вадзіцелі на адвозцы збожжа ад камбайнаў. Яны разумелі, што даставіць хлеб з поля на збожжаток – справа святая. Па выніках штогадовага раённага спаборніцтва за дасягненне высокіх паказчыкаў на ўборцы ўраджаю у 2017 годзе адным з лепшых з'яўляецца вадзіцель закрытага акцыянернага таварыства «Вялікія Славіні» Александр Васількевіч. На сваім жалезным кані ён працуе ўжо 4 гады. Як і іншыя героі нашага рэпартажу, сваю прафесію ён выбраў не выпадкова. Старший брат, родители работали, батюшка работал. И так он пошло все. А отец где работал? Сразу трактористом, потом получил травму ноги и стал полеводом. В общем, у вас есть пример отца? Да. С отца, в общем, все началось. Да. Ну, скажите, работу свою любите? Конечно. За что? Ну, не знаю. Гонки эти вообще нравятся.
соревнований. Наш герой вельмі працавіты, адказны і разам з тым вельмі сціплы чалавек. Сваю працу ён прывык выконваць якасна і дакладна ў тэрмін. Ён не баіцца цяжкасцяў і заўсёды ідзе ў бой. Зараз Александр Василькевич задзейнічаны на падводзе пасяўной, а далей сянаж, камбікорм і многае іншае. Ён, як і астатнія людзі адказныя, гатовы працаваць дзень і ноч для таго, каб уборачная прайшла без збояў і затрымак. А для Владимира Листопада, водителя открытого акционерного товариства «Говяды-Агро», гэта ўжо 7-я паліка-уборачная. У гаспадарцы ён працуе ўжо 8 гадоў. Працу сваю любіць і не ўяўляе сябе без свайго жалезнага памочніка. Сразу работал на заводе, на газетной бумаге. Оттуда месяц поработал и ушел сюда. Тут мать жила. И сразу на трактор. Да, да. Ну вот 1000 тонн, это ваша первая такая победа? Нет. У меня уже было 1700. По 2000 я каждый год подхожу. В этом году как-то получилось так, что с самого начала, никогда не было с самого начала уборочной. На сваім трактары МТЗ-1221 Владимир Листопад перавёз 3013 тонн збожжа. Яны лепшыя з лепшых. Іх плённай працай славіцца родны край. І пакуль яго галоўным багаццем будуць працавітыя, старанныя, ініцыятыўныя гасцінныя людзі, наша Шклоўшчына будзе жыць і квітнець.